Не пужайся, мам. Гэта не страшна. Гэта не страшна. Так суцяшала яго маці апошнія 2 дні, неаднойчы прыкрываючы яго сваім целам, калі чорныя цені самалётных крылаў праносіліся над імі. І пыльная белесаватая шаша раптам рабілася чорнай. Ад фантанаў гразя, тарфяных камякоў, веерам асыпаўшы дарогу. Гэта не страшна. І хлопчык плакаў, стараючыся зазірнуць у твар мацеры, у яе вочы. Але дзіўная рэч. Маці адсоўвалася ад яго. Мякка, але настойліва адхіляла яго ад сябе. «Беражы яго, Вера!» Цёця Вера пацягнула яго да сябе, да сваіх малых, засланіла ад мацеры. Яна чамусьці, гэта цёця Вера, да крыві кусала свае пальцы. Сударгава сціснула яго локаць і, прыкрываючы яму рот рукой, усё гаварыла: «Ты не бойся, маўчы, маўчы!» Раздалося некалькі прыглушаных ускрыкаў. «Забойца вы, зверы!» Голас надарваўся, змоўк. Плакалі жанчыны, ды гучна рагаталі некалі салдаты. Голас нечакана спыніўся. Праз паляну пабег хлопчык. Пранозлівы дзіцячы крык успугнуў птушак на вяршаліне хвой. Яны ўзняліся, успырхнулі над стаей. «Мама, мамачка, я не хачу, ты моя мама!» Услед за ім бегла жанчына, стараючыся злавіць яго за руку. «Назад, назад! Ой, божа ж мой!» І, можа, убачыла, што... Ці здалося, што цёці Веры? Голас надарваўся, стаў рэзкім, калючым. Вы не рабіце гэтага. Гэта дзеці. Гэта сын мой. Скупа грымнулі стрэлы. Адзін, другі. Хлопчык нібы спатыкнуўся і, узіраючыся здзіўленымі вачамі ў бязмежную сіняву неба, нібы прынік на хвіліну на выцвелае пад сонцам верасы. Схапіўшыся за грудзі, жанчына нахілілася на калені і штосьці хацела сказаць, але цяжка ўпала і звалілася ля вялікага камення, абросшага знізу зелянявым слізкім мохам. За каменнем журчаў ручай.